Самолет посадили ў Менску, дзе мінёр, напэўна, акажацца сваім чалавекам з пагонамі і званнем. А былы рэдактар тэлеграм-канала «Нехта» можа правесці наступныя 15 ці 20 год у турме. Тэмай дзяржаўна зацверджанага паветранага пірацтва і пачнем нашае выданне. На гэтую хвіліну вядома, што самалёт з Раманам Пратасевічам вылятаў з Афінаў. На лётнічы Раман заўважыў за сабой слежку. Чалавек, што стаяў за ім на пасадку ў чарзе, спрабаваў сфатаграфаваць ягоныя дакументы. Раман паведаміў пра гэта сваім сябрам праз соцсеткі, але сеў на борт. Далей усё было спакойна, пакуль самалёт не апынуўся над беларускай тэрыторыяй. Сведкі цвердзяць, што пасажырам нічога не паведамлялі, а Боінг спакойна развярнуўся і паляцеў у Менск, хоць на той момант да Вільні яму было ў 2 разы бліжэй. Па папярэдняй інфармацыі менскія дыспетчары звязаліся з пілотамі і паведамілі, што на борце можа быць бомба. Магчыма, вырашальную ролю адыграў і падняты з Баранавічу па загадзе Лукашэнкі МіГ-29. Пасля пасадкі ў Менск-2 пад прэтэкстам дагляду ўсіх пасажыраў, маўляў, шукаем бомбу, з салона вывелі ўсіх пасажыраў. У гэты момант і затрымалі Пратасевіча. Ясна адно, такіх супадзенняў не бывае. Гэта аперацыя спецслужбаў на тэрыторыі еўразвязу яшчэ невядома, ці толькі беларускіх. У студыі да мяне далучыўся былы калега Рамана Пратасевіча па рэдакцыі каналу «Нехта» Сцяпан Пуціла. Вітаю, прывітаю. Добрый вечер. У мяне пытанне. Я ведаю, што ты ведаў пра тое, што на гэтым самалёце ляціць Раман Пратасевіч яшчэ да таго, як гэта было апублікавана ў СМІ, толькі ў момант, калі ўжо гэты самалёт пачалі паварочваць, так? Калі з'явілася інфармацыя з флайт-радара, што самалёт развярнулі. Чаму не публікаваў? Чаму гэта не выпускаў у медыяпрастору? Ну, я даведаўся ўжо, калі самалёт стаяў унізе у аэрапорце Менск. Мне патэлефанаваў мой калега і сказаў, што, імаверна, на гэтым самалёце, хутчэй за ўсё, ёсць Раман Пратасевіч. І да апошняга мы мелі спадзяваліся, што ўсё ж такі гэта некая памылка і зараз самалёт паляціць далей і нічога не адбудзецца. На жаль, адбылося так, такіх супадзенняў не бывае, самалёт увогуле вельмі рэдка так прызямляюць і, на жаль, так усё сышлося. Раман Пратасевіч ляцеў з Афінаў, хаця гэтую інфармацыю мела вельмі абмежаваная колькасць людзей. Я ведаў, што ён там, ён, у прынцыпе, публікаваў у соцсетках здымкі Святланы Ціханаўскай, якая там была. Ну, аднак ніхто не ведаў, што можа так адбыцца і што самалёт увогуле будзе пралятаць над паветранай прасторай Беларусі, бо ў нашым агульным чаце, у якім мы былі з ім, там абмяркоўвалася неаднаразова, што нельга лятаць не толькі над Беларусю, бо могуць пасадзіць у любы момант самалёт, але і нават над краінамі СНД, якія прыязныя Беларусі. Але гэта спецаперацыя беларускіх спецслужбаў. Ты не сумнеешся, што гэта не супадзенне, гэта дакладна? Ну, тут няма ніякіх сумневаў. У сувязі з гэтым пытанне таксама, ці не страшна табе зараз, таму што заклікаюць у Менску цяпер выкрадаць людзей, проста вывозіць у багажніках з краінаў еўразвязу. Ну, я ўжо адбаяўся свайго ў жніўні, калі нас пагражалі застрэліць, выбухнуць офіс і гэтак далей. Тут галоўнае працягваць рабіць тое, што мы робім, і ціснуць на рэжым, бо аднымі заявамі пра тое, што варта больш стрымана падыходзіць да пратэстоўцаў, тут, канешне, не абысціся, і трэба больш радыкальна меры. Ну, на жаль, як я кажу, я даведаўся ўжо пасля таго, як Раман, хутчэй за ўсё, знаходзіўся ў будынку аэрапорта, таму што, перш за ўсё, гэту інфармацыю атрымаў штаб Святланы Ціханаўскай і людзі, якія знаходзіліся ў Вільні, бо Раман апошнім часам быў там. Но, на жаль, канешне, калі б раней мы атрымалі гэту інфармацыю, магчыма, не трэба было чакаць так позна, а адразу ж інфармаваць міжнародныя органы і іншыя інстытуцыі, што не варта ў Менску або спыняцца, або, калі ўжо спыніліся, некія дзеянні праводзіць.